дзень, нам вельмі прыемна, што вы нас слухаеце. Гэта падкаст чалавечай мроі, дзе мы будзем размаўляць, разважаць і дзяліцца думкамі. Мяне зовут Віка, а паразмаўляем мы сёння з настаўнікам гісторыі і грамадазнаўства Пашыным Паўлам Дмітровічам. Добры дзень, дзякуй, што вы сёння з намі. Я вырашыла, што мы не будзем далёка адыходзіць ад назвы падкаста чалавечай мроі, таму будзем размаўляць пра штосьці простае, жыццёвае, не будзем паглыбляцца ў прафесійнае жыццё і нейкі там, не ведаю, дасягненні да таго моманту, пакуль вы самі не вырашыце гэтым падзяліцца. Вось. Размаўляць таксама можаце на той мове, на якой вам захочацца, можна падчас размовы яе змяняць. Вось. І калі на якія-небудзь пытанні вам не захочацца адказваць, гэта нармальна, проста скажыце. Якуб Колас сказаў, што добра быць у дарозе, якую ты сам сабе выбіраеш. Прапаную пачаць нашу дарогу і зробім гэта такім пытаннем, ці ёсць якая-небудзь гістарычная асоба, ці можа аўтар, пісьменнік, альбо увогуле літаратурны герой, з якім вы сябе асацыюеце, ці знаходзіце многа падобнага, альбо якім вы хацелі б быць. Цяжка адказаць на гэта пытанне чалавеку, які не чытае кнігі. Сапраўды, асабліва там мастацкую літаратуру, дык я ўвогуле амаль не чытаю. Большасць майго чытання складаюць такія навуковыя нейкія кнігі, альбо там навукова-папулярная літаратура і так далей. Ой, з якім, канешне, персанажам цікава. Наверное, каб сябе асэнсаваць з нейкім, дык не, я ніколі і не разважаў на гэты конт. А калі казаць пра падабенства, да каго б хацелася быць падобным, не ведаю. Я заўжды, у мяне такая бывае сітуацыя, я гляжу на нейкіх там гістарычных персон. Яны ж таксама могуць з'яўляцца персонамі літаратурных твораў. Я гляжу, і мяне парой бывае забаўляе, напрыклад, той же Наполеон, напрыклад. Ён там у свае 26 год налева-направа аўстрыйцаў, прусакоў раскідваў, імператарам станавіўся. Мне зараз 26, я такі, я не ў Аўстрыі, не ў Прусіі, сучаснай Германіі, даже не быў вокам, не пабачыў гэтыя краіны. Таму, не ведаю, там з нейкімі героямі, Бог іх ведае, з кім можна быць падобным. Мне, як гэта правільна сказаць, мне да сэрца западаюць героі, якія, не толькі літаратурныя, напрыклад, кінагероі, якія дапамагаюць людзям. Мяне заўжды цікавіць, і заўжды мне з такім прям захапленнем асабліва гляджу, напрыклад, фільмы, дзе героі нестандартна неяк дзейнічаюць, але гэты нестандартны падыход у іх прыводзіць да выніка, які пасля агульна вызначаны, агульна прызнаецца. З апошняга такого, прямо зараз, што адбываецца, я гляджу, як гэта на беларускую мову будзе перакладацца, добры доктар, хорошы доктар, пра ўрача-аўтыста з аўтыстычным захворваннем, які запамінае вялікую колькасць інфармацыі, і гэта інфармацыя, яго нестандартны падыход, яна дапамагае ратаваць людзей. Да гэтага улетку я глядзеў «Доктар Хаус». Такая ж самая гісторыя чалавека з захворваннем, не псіхічным, захворваннем фізічным. Але таксама ж на Викадзіне сядзіць. Мы, калі што, гэта асуджаем. Таксама, ён жа ж нестандартныя такія метады прымяняе, і гэта дае вынік пэўны. Хацелось бы з такімі асэнсаваць сябе героямі, да нічога такога імкнуцца. Наверное, неяк так.
Класна. Увогуле, якія у вас кнігі любімыя ці фільмы? Ну, вы увогуле сказалі, што нешта такое вельмі мастацкае не чытаеце, але штосьці любімае дакладна ёсць. Мне з літаратурай складваецца цікавая сітуацыя па жыцці. Я увогуле ніколі не любіў чытаць мастацкую літаратуру. Але пры гэтым ужо вось у такім больш сталым узросце мне ёсць некаторыя мары наконт мроі чалавечай, наконт літаратуры. Мяне вельмі захапляе дзейнасць літаратурная, не палітычная, а менавіта літаратурная, як літаратурнага дзеяча, літаратурная крытыка Зміцера Быкова. Я просто у афіге ад яго пазнання ў сферы літаратуры, ад яго разважанняў наконт развіцця літаратуры. Але ён разважае на літаратуру яму родную, рускую. І я не знайшоў нідзе ў нас, каб быў нейкі такі чалавек, які б разважаў на конт беларускай літаратуры. І ў мяне ёсць мара перачытаць пэўныя творы беларускіх аўтараў. У яго ёсць цікавы быў калісьці праект. Ён называўся, па-мойму, ён называўся «100 год, 100 твораў». Ён разбіраў 20-е, пачатак 21-го стагоддзя, і на кожны год ён прапаноўваў нейкі твор рускага пісьменніка ці паэта, які ён лічыў найбольш значным для гэтага перыяда, і там буквально такі быў падкаст невялічкі 20-30 хвілінак, дзе ён разважаў і распавядаў пра гэты твор. Я хацеў такую ж самую гісторыю зрабіць з беларускай літаратурай. Я ўжо пачаў, я атабраў, мне не атрымалася на кожны год, але ў мяне атрымалася па-мойму, з яшчэ да рэвалюцыйных часоў, з Каганца, па-мойму, у мяне атрымалася, і да сучасных, да Быкова, да хто там у нас быў, Пташнікаў, пра Львоў пісаў, пра Чэрнобыль і так далей. То есть атрымаўся 20-е стагоддзе, хай не на кожны год, я нашоў, калі не памыляюся, 50 твораў. І я хацеў усіх чытаць і таксама рабіць нейкі падкаст, распавядаючы. У мяне ўсё спынілася на 20-х гадах на Янкі Купалі. Я перачытаў яшчэ раз, я не ведаю, ці зараз яны ёсць у школьнай праграме, я перачытаў «Тутэйшае» і «Раскіданае гняздо», і на гэтым у мяне спынілася. Да гэтага былі паэты. І проста так цікава атрымалася, то есть яно у некаторых момантах вельмі цікава. Як я распавядаю, што там, напрыклад, у Алаізы Пашкевіч ёсць зборнікі, твор ёсць такі вершаваны «Хрэст на свабоду», і ўсе перакладаюць на рускую мову як «Крест на свабоду». Хаця насамрэч хрэст – это скарочаная форма дзеяслова ад хрышчэння, і правільны пераклад на рускую мову будзе «крещение свабодай». І калі з гэтай ужо кропкі гледжання падыходзіць да аналізу яе вершаў, там становіцца ясна, што гэта такая суровая гістарычная рэвалюцыйная іронія хрышчэння свабодай, калі там ёсць такія строкі, што прашылі куляй людзям грудзі. Тобто там вядзецца размова пра расстрэл 9 студзеня 1905 года, і тады зусім па-іншаму глядзіш на гэтыя творы. Гэта моя такая мара. А з таго, што я чытаю непасрэдна, мяне стаіць цэлая калекцыя замежных аўтараў, навукова-папулярных, якія распавядаюць каротенька пра гісторыі еўрапейскіх краін. Яны кнігі так і называюцца, кароткая гісторыя Германіі, кароткая гісторыя Англіі. Гэта я пачытваю. У мяне стаіць поўная трылогія гэтага, божачкі, як яго, Харары. Homo sapiens, Homo Deus і нешта там яшчэ трэцяе ёсць. Сапіенса я пачынаў чытаць, гэтыя дзве я пакуль не дабраўся да іх.
Стаіць непасрэдна там здаравенны такі ў мяне том стаіць пра Наполеона, і побач дзесьці з ім стаіць таксама у мяккай вокладцы стаіць пра французскую рэвалюцыю. Бавыкіна, рускага гісторыка, таксама стаіць дзесьці твор, трэба дачытаць. Вось. Ну, вось такая штукенцыя наконт чытання. Мне з чытаннем крышечку наверное, пашчасціла, а можа і так павінна было лёсам скласціся. Мне пашчасціла падчас навучання на гістфаку, таму што тыя выкладачы, які ў нас там былі, яны нас заставлялі чытаць. Былі творы, якія і мастацкія, не толькі, якія яны нас у абавязковым парадку трэба іх было прачытаць, таму што па іх былі нейкія работы. Там эсэ трэба было пісаць, там нейкія былі тэматычныя работы самастойныя, якія трэба былі для таго, каб дапусціцца да сесіі экзаменацыйнай. Вось. Таму я там у студэнцкі час там таго ж самага, напрыклад, там Оруэлла якога-небудзь там ці Брэдбері я яго перачытаў на 3-м курсе. Вось, ужо у такім ва ўзросце, калі трошкі разумееш, што адбываецца вакол. Там, ну, неяк вот так у мяне складаецца з літаратурай. Класна. Ну, гучыць сапраўды цікава. А ёсць зараз які-небудзь любімы верш? Любімы? Мне перыядычна вершы навальваюцца. Мне вельмі падабаюцца паэты расійскія Есенін, Маяковскі. Я у захапленні ад іх, прычым што яны, ну, як это правильно сказаць, да, што адзін для аднаго яны типа як антаганісты, да, тобто адзін апошні паэт вёскі, другі наадварот паэт рэвалюцыі, урбанізіраваны паэт. Вось. Я іх люблю, але нешта ў апошні час мне пачынаюць прыходзіць вершы нашы беларускія, асабліва тыя, якія на музыку пакладзеныя. Там песняроўскім, напрыклад, выкананні, ты ж ткачыхі слуцкія Богдановича. Мне вельмі падабаецца малітва Купалы. Такая, яна яшчэ ў выкананні 94-го года, у выкананні Мулявіна, яна прям, ну, ты такі, ну, яна рэальна гучыць як малітва. Вось. Мне падабаюцца, ну, некаторыя, я не вельмі знаёмы з паэтычнай творчасцю Караткевіча, але там, напрыклад, «Дзе мой край», ну, гэта таксама такі у душы вершык сядзіць. Вось. Мы сёння яго якраз такі ўзгадвалі з 9-ми класамі. Я ім казаў, што Караткевіч такі, ён у сваёй творчасці паказаў, што, ну, і паказаў, і паказваў, да, што беларусы гэта асобны народ, абсалютна асобны, то есть не частка Расіі, не частка Польшчы там, а вось яны нейкія такія пэўныя асаблівыя, і там же ж верш ён такі на две часткі падзелены. Першая частка гэта такія архітэктурна-гістарычныя кропачкі такія беларускія. Ну, ён же ж там пачынаецца «Дзе мой край», там, дзе вечную песню пяе Белавежа, і там паехалі, там же ж і на ўзвышшах наваградскіх дрэмлюць суровыя вежы, да, адсылка да Вялікага княства Літоўска. А другая частка гэтая верша, яна апісвае саміх беларусаў. Сразу апісвае мужчын, дзе хлопцы маладыя зрастаюць дубамі, а мужчыны, як скалы ўдарыш, зломіцца меч, і пасля ідзе пра жанчын, там, дзе ён іх параўноўвае з жытнёвым полем, а жанчын старых ён называе як жніўё з павуцінкай. Вось. Цікавыя такія, вельмі, ну, такія... Я не ведаю даже, як гэта, якое слово падабраць. Ну, такія, яны... Да, такія цікава, закахана, такія эратычныя эпітэты, такія, які ён выкарыстоўвае. Да, гэта цікава. Ну, вось яны перыядычна, яны ўзнікаюць пад настрой, дзе што. Я не памятаю, хто быў аўтарам
яшчэ такая больш ну і паклалі пасля на музыку, яна гучыць такая вельмі падмарш штосьці пра Нёман песня пра Нёман, можа як то ён там, дзе «Ой, Нёман, ой, бацька наш Нёман», і там апісваецца таксама гістарычныя ёсць такія моманты, дзе апісваецца ў гісторыі ў лёсе ракі, апісваецца гісторыя Беларусі, там узгадваецца і пра тое, што касцямі звяругаў шалёных усланы твае берагі. Гэта пра нямецкіх рыцараў, пра крыжакоў, якія абламывалі зубы аб замкі, стаячыя на Нёмане. І Гродна, і Ваўкавыскі, Наваградак, то есть вось гэты рэгіён зараджэння Вялікага княства Літоўскага, на якім крыжакі ламалі сабе зубы, вось ён там апісваецца толькі праз лёс геаграфічнага аб'екта, не праз чалавечы, а праз геаграфічны. Ну вось яны перыядычна такі ўзнікаюць в залежнасці ад настроя, які сёння настрой. Сапраўды глыбока. Ну, яно цікавіць, таму што ну, праз гэта ты разумееш, што разумееш асаблівасці свае. То есть асаблівасці мовы, асаблівыя нейкія рысы характару, тэмпераменту беларусаў. Яны замураваны вось у гэтых у творчасці. Даже, вось, ну, здаецца, творчасць-то савецкая. Ну, тобто там ты же самая песня пра Нёман і вось гэтыя творы, пакладзеныя на музыку песнярамі, яны ж все там Купала, Колас, Караткевіч, яны ж все савецкія пісьменнікі, але яны смаглі ў той сістэме, у савецкай палітычнай, цікава так замацаваць, замураваць вось гэтыя беларускія нацыянальныя нейкія рысы. Вось. Яны да нас захаваліся. І праз гэта можна таксама разглядаць беларусаў. Таму гэта цікава. Ёсць увогуле ў мастацтве штосьці, што вам не падабаецца? Тое, што не падабаецца. Цяжка сказаць пра падабаецца, не падабаецца. Ёсць некаторыя рэчы, якія я не разумею. Там, напрыклад, тое ж самае там мастацтва пачатку 20-го стагоддзя. Я яго не разумею. Гэта не значыць, што яно дрэннае, гэта не значыць, што я адмаўляю яго. Вось. Ну, але мне незразумелае. Там всякія тыя кубізмы і іныя прочыя ізмы, якія там былі ў мастацтве. Яны мне незразумелыя. Ёсць моманты, якія мне не вельмі падабаюцца ў сучасным мастацтве. Ну, я на уроках казаў аб тым, што спрашчаецца мастацтва. Так не павінна быць. Мастацтва, яно павінна людзей заставляць думаць. Ну, сапраўднае мастацтва. Тобто, гледзячы на нейкую там карціну, альбо слухаючы пэўную там кампазіцыю музыкальную, павінен мозг працаваць. Ён не павінен проста вось там ідзе нейкі біт, і я пра яго проста пад яго ляжу і ўсё. Ну, такія моманты. Мне гэта не вельмі падабаецца. І гэта спрашчэнне прыводзіць да таго, што, ну, напрыклад, там у сучаснай музычнай, да, культуры актыўна пачынае распаўсюджвацца тое, што мы называем ненарматыўная лексіка. Мне не вельмі падабаецца тое, што маладыя людзі гэта слухаюць, не урубаюць у сябе ў музыкі крытычнае мысленне, і на гэтым, ну, скончваецца. Тобто яны гэта пачынаюць перанімаць, усе гэта чуюць, да, як раней гаварылі, да, з кожнага утюга гэта гучыць. Яны лічаць, што гэта з'яўляецца цяпер нормай, яны гэта пераймаюць,
і не разумеюць абсалютна, што гэта знішчае культуру, знішчае адукаванасць і выхаванне іх. Вось. Яны, можа, людзі недрэнныя, і выхаванне ў іх, можа, там цудоўнае, і ў сем'ях займаюцца там культурным выхаваннем. Але вось я чаму кажу, што нравіцца, не нравіцца, вельмі цяжка сказаць. Магчыма, гэта проста тренд. І праз некаторы час ён пройдзе. Проста некаторыя, большасць людзей зразумеюць, што кудысьці не туды, і ўсё ж такі да чагосьці больш правільнага звернуць. Можа, гэта тренд, можа, не тренд. Таму цяжка зараз сказаць, ці падабаецца гэта ці не. Мы бачым сучасную сітуацыю, да. Уплывае яна, да. Як уплывае? Уплывае негатыўна на дадзены момант. Тобто гэта трэба, на мой погляд, трэба асцерагацца. Такія моменты. Крышачку падобнае да таго, што вы казалі. Проста уявіце, што ў вас ёсць нейкая суперсіла ці супермагчымасці, рэсурсы. І разам з гэтым ёсць магчымасць вырашыць адну глобальную праблему. То якую праблему вы вырашылі першай? Цікава. Ёсць нешта такое, типа банальнае там. Каб ніхто там не хварэў, напрыклад, да, это ж банальна. Не, насамрэч, ёсць такія моманты, калі мы вось гаворым нейкія банальныя рэчы, да, там, напрыклад, там, асабліва мне як гісторыку, там, аналізуем нешта і такія, разумеем, што, напрыклад, ваенныя дзеі гэта дрэнна. Пакуль гэта знаходзіцца дзесьці далёка ад цябе, ты не надаеш гэтаму ніякай вартасці. Калі ты разумееш, што гэта адбываецца дзесьці вось недалёка ў тваім рэгіёне, ты такі, а хацелось бы, каб такога не было. Вось. Таму, наверное, банальнасць такая, сапраўды, хацелось бы нейка спакою, спакою і міру. Вось. Круто. Я спадзяюся, што ў кагосьці з'явіцца такая суперсіла, і ён так зробіць. Крышачку, я спадзяюся, што гэта будзе больш пазітыўнае. Чым у сваім жыцці вы ганарыцеся? Можа, гэта штосьці, што вы зрабілі, стварылі, альбо проста убачылі ці адчулі. І вось вам прыемна ад гэтага. Мне першае прыйшло, гэта ганаруся тым, што я адстаяў свой выбар прафесійны. У мяне такая досыць цяжкая гісторыя прыходу майго у сферу адукацыі. Вось. Скажем так, без падрабязнасцей, каб не трэба занадта выносіць, да? Гэта на людзі. Мае бацькі былі не вельмі за мой прафесійны выбар. Вось. І я шляхам пэўных, гэта не перамовы, шляхам пэўных умоў канкрэтных я сумеў свой выбар адстаяць. Канешне, паклаў на гэта вялізную колькасць часу і сваіх сіл для таго, каб гэта дасягнуць. Вось. Але гэтым я ганаруся. І я, пакуль што на дадзены момант пры ўсіх там узнікаючых імгненнях нейкіх цяжкасцях нейкіх, да, і гэтак далей, я пакуль што не пашкадаваў пра свой выбар. Я лічу, што я знаходжусь на тым месцы, дзе я павінен знаходзіцца. Вось. Вось гэта першы такі момант.
Ну, я не ведаю. Ну, ўжо зноўку неяк так звязана ўсё з прафесійнай дзейнасцю. Мне вельмі прыемна, я таксама ганаруся, што да мяне заходзяць выпускнікі. Гэта вельмі такая прыемная, цікавая рэч. Ты пачынаеш адчуваць рэальна выхлап ад сваёй працы. Ну, тобто, я не ведаю, як астатнія настаўнікі, але мне кажется, што мы па большасці мы разлічваем на тое, што вось гэта фраза, да, не вы першыя, не вы апошнія, яна павінна быць у настаўніка. Бо если калі кожны будзе прывязвацца да дзяцей, да выпуска, гэта таксама патрэбна падчас працы, але трэба нейкую такую мяжу лавіць паміж вось гэтай прывязанасцю і непрывязанасцю. Калі кожны будзе прама да сваіх там вучняў быць прывязаным, гэта вядзе да таго, што праз некалькі выпускаў чалавека забяруць у псіхлікарню. Это 100%. Таму што чалавек проста эмацыйна згарыць ад гэтай прывязанасці. Трэба разумець, што рана ці позна мы людзей адпусцім. Але тут вось гэты прыемны момант. Калі яны вяртаюцца абратна, прыходзяць проста там падчас канікул, ці там пішуць, ці там яшчэ штосьці, і ты разумееш, што не згублены гэты кантакт, ты разумееш, што ўсё, што ты працаваў, ўсё, што ты рабіў для іх, гэта гонар. Проста чалавечы. Не мае ніякай розніцы, які ў іх там засталіся веды пасля тваіх заняткаў. Проста па-чалавечы яны прыходзяць, паразмаўляць, паведаміць там, што ў іх адбываецца і гэтак далей. Вось за гэта таксама ты ганарышся сваёй працай за гэта. Пра адпускаць людзей. Я не умею. Я не умею гэта рабіць. Расказваю, такія мудрыя саветы даю. Пры гэтым сам парады, прабачце, даю такія парады, а сам гэтага не умею. Нічога, будзем вучыцца. Тобто за такія нейкія моманты. Ўсё з працы. Апошні час усё з працы. Я ганаруся, што я музей аднавіў з нуля абсалютна. Тобто ён ляжаў у драўляным склепе. Цяпер ён стаіць, вісіць вакол нас, праводзяцца экскурсіі, яго пастаянна дэманструюць там нейкім гасцям, якія прыязджаюць і гэтак далей. Повод для гонару, так, абсалютна. Паглядзім. Можа, у гэтым годзе будуць выпускацца, здаваць цэ па маіх прадметах людзі, якіх я... Понятно, што не 100% толькі я, што дзесьці людзі яшчэ займаюцца, але тым не менш, мы таксама займаемся на занятках, будзе бачна высокія вынікі. На дадзены момант тое, што яны там паведамляюць па сваіх выніках там па РТ, мне падабаецца. Таму, неяк вось такое. Калі перачытаю ўсю літаратуру беларускую, будзе яшчэ адзін момант ганарыцца сабой. Класны план. Што ўжо штосьці ёсць і яшчэ ёсць планы? Да, канешне, планаў, боже, планаў тут цэлая вагон и маленькая тележка, да, как говорят. Да, планаў шмат. Мне наперадзе яшчэ свой выпуск, свайго класа, дзе я непасрэдна класны кіраўнік. Праз 2 гады будзем у 9-м, будзе першы такі сур'ёзны выпуск. Таму, да, ёсць яшчэ куды імкнуцца. Тады можам крышачку нібы апусціцца да прасцейшага. Ці плануеце вы свой дзень? Не. Моя прафесія такая, што не сплануеш. Тобто, калі б я планаваў свой дзень, магчыма, я б тут ужо не працаваў.
Вось, таму што прафесія настаўніка гэта як прафесія любога там, напрыклад, вайскоўца. Гэта не ведаеш, калі цябе выклікаюць, куды цябе выклікаюць. Вось. Сёння ты пайшоў са смены, лёг спаць, а ў 3 гадзіны ночы табе пазванілі, баявая трывога. Так і ў нас. Тут ты прыходзіш, пачынаецца твой працоўны дзень, вось, і тут нечакана там пасля 3-го уроку табе паведамляюць, што там о 14 гадзіне хтось там прыязджае, трэба нешта прадэманстраваць. Вось, хуценька, давайте тут шу-шу-шу-шу-шу. Такі твае планы лесам ідуць. Вось. Таму не. Я ніколі асабліва і не планаваў. Вось. Усё, што ў мяне падпадае пад планаванне, гэта толькі мае грошы. Вось грошы я планую. Вось. Бачу лісток свой разліковы. І я пачынаю тады прям на бумажцы, магу па некалькі разоў перапісваць, што, куды я там, куды мне там абавязкова трэба там патраціць, аддаць грошы, там куды яшчэ, што, дзе чаго там застаецца, куды гэта можна там прымяніць і гэтак далей. Вось гэта адзіны момант, які ў мяне плануецца. Астатняе не. Класна. Сапраўды круто. Ну так, незвычайна, што штосьці адно толькі. Да. Клас. Толькі фінансы і ўсё. Круто. З якімі думкамі вы прачынаецеся і пра што думаеце перад сном? Ну, зноўку, гэта гледзячы калі як і Конечно, ўплываюць розныя там падзеі, можа, якія там напярэдадні гэтага былі, ці якія наадварот чакаюць яшчэ ў будучыні. Вось. Апошнія тут 2 тыдні я прачынаюся з такой думкай, толькі б мне не стала дрэнна. У мяне ў апошнія 2 тыдні нейкія праблемы ідуць з маім здароўем. Ось, і таму я кожную раніцу я толькі б дацягнуць да канца працоўнага дня. Ось такая вельмі прымітыўная думка. Ось. Скончваю па-рознаму. Бывае, калі там, напрыклад, шмат працы нейкай і ты разумееш, што трэба не згубіць нейкія пэўныя яе часткі, ты кладзешся спаць і сабе ў галаве, гаворыць, так нельга рабіць, але я не магу па-іншаму. Пракручваеш сабе, што я ўжо зрабіў, а што яшчэ не дарабіў, што я магу там заўтра, напрыклад, у перыяд там паміж урокаў зрабіць і гэтак далей, каб там к канцу, напрыклад, наступнага дня у мяне ўжо вось гэта груза не вісела. Бывае такое. Бывае, кладзешся спаць увогуле без думак. Проста включаешь себе там какую-нибудь музыку и под ее засыпаешь. Вот. Ну, бывают цікавыя моменты. Бываешь, кладешься спать и разважаешь. Ну, например, там, завтра я пойду на урок до такого-то класса. Там такая-то тема. Было б прикольно зрабіць вось гэта. Ось, там. Прийсці, напрыклад, паразважаць на тэме пра вялікую айчынную вайну, паразважаць наконт таго, што такое чалавечы гераізм. Як у чалавека ўзнікае вось гэта думка ахвяраваць сабой дзеля нейкай агульнай мэты. І, ты такі кладзешся спаць і думаеш, як класна заўтра пройдзе урок. Бо ён будзе нестандартным. Придешь, и ты побачишь, что люди будут сидеть, будет кипеть голова от разважанняў на такие темы. А ты такі, класс, яны разважаюць. Гэтага я и хотел. Все. Тут по-рознаму бывае. Цікава. Спадзяюся, што са здароўем хутка ўсё наладзіцца, таму гэта так жудасна. Хотелось бы, конечно, но тут такой момент, вот мне, это просто
дэбілізм мой і дрэнная звычка. Я разумею, што ў мяне не так. Тобто я разумею, што ў мяне там у маім арганізме, з маім целам, што не так, і як гэта можна змяніць. Но я настолькі не хочу нічога рабіць, конкретно з сабой, што я такі, типа, гэта трэба змяніць, але мне ўпадло, я не буду нічога, хай ідзе, як ідзе. Это тоже, это такі момант. Тут, глядзіш, бывае такія моманты, ось там чалавек займаецца там спортам, там не п'е, не паліць, ну, анёл з нябёс спусціўся. І пасля паведамлення, там, 30-40 год, адарваўся тромб, няма чалавека. Ты задаешся пытаннем. Вось чалавек паклаў усё жыццё. Ён траціў свой вольны час на то, каб вось гэтым займацца, падтрымліваць сваё здароўе. Незразумела, ці ён траціў гэта таму, што яму гэта падабалася, ці ён гэта траціў таму, што ён разумеў, што калі ён не будзе так рабіць, будуць нейкія там іншыя праблемы. І вось тут бабац, і чалавек на 4-м дзесяткі свайго жыцця адышоў да апостола Пятра з ім паразмаўляць. А бываюць людзі, якія вось жывуць проста, вось як плынь ідзе і ўсё. Вось. І дажываюць і 80, і 90, і ўсё нармальна ў іх. І ты такі, у гэтыя моманты ты пачынаеш задумвацца над тым, што я ўвогуле чалавек веруючы. Я такі, пэўна, нехта сядзіць над намі і бачна кожнага нас сапраўды свой лёс. І як ты не будзеш круціцца, вось калі табе адведзена вось столькі ты аджывеш. Увогуле, ні хвілінай меней, ні хвілінай болей. Канкрэтна ў гэты момант. І што б ты не рабіў. І, я таму, можа гэта гучыць як апраўданне, але, ось ідзе, як ідзе. Да, магчыма, штосьці можна там крышачку змяніць, але, мне ўпадло. Я такі. Гэта цікава. Мне падабаецца гэта твары, таму што я таксама пра яе разважала, і мне здаецца, што гэта так працуе. Пра жыццё, пра лёс. Што кожнаму сваё. Да, гучыць, канешне, крышачку так, не аптымістычна. Хаця, з іншага боку, чаму не аптымістычна? Мне падабаецца, як у пратэстантаў наконт накаплення грошаў. Іх ідэя, яна як пабудаваная, рэлігійная, аб тым, што да, існуе лёс, абсалютна верна, Бог выбраў кожнаму, як ён будзе жыць. Ёсць толькі адна праблема. Ніхто не ведае, каму што адведзена. І твая такая мэта, твая задача, якая твая стаіць, гэта даказаць, што менавіта ты быў абраны Богам. І вось гэты момант, гэта ж цікавая штука, гэта рэальны гістарычны факт, рэальная гістарычная філасофская думка наконт таго, як заходнееўрапейскія краіны перайшлі ад цёмных вякоў, ад сярэднявечча, перайшлі да капіталізму, да новага часу, да адраджэння і гэтак далей. Вось пратэстантызм там граў вельмі вялікую ролю. Ён зрабіў вось так, што людзі, я абраны, і я буду рабіць усё, каб гэта даказаць. І людзі пачалі рабіць і ствараць там банкі, біржы, нейкія там прадпрыемствы, манафактуры, фабрыкі, заводы і гэтак далей. І пачалі вырывацца з гэтага сацыяльнага ніза, з саслоўяў, з якіх раней увогуле даже ніхто не памышляў, каб можна было адтуль вырвацца там з якога-небудзь сялянства. Яны пачалі адтуль рвацца і складаць сваё жыццё. І там цікава, такія моманты пасля былі і ў нас, і на нашай тэрыторыі. Напрыклад, так яўрэі рабілі. Калі паглядзець, большасць лёсаў яўрэйскага насельніцтва гэта пад'ём з нізоў да вяршынь, які ажыццяўляецца ў рамках аднаго пакалення. Тобто, напрыклад, бацька працаваў,
зрабіў усё магчымае, каб даць свайму дзіцёнку адукацыю, стварыць яму нейкі такі падмурак, і калі дзіцёнак дасягае ўзроста, калі ён можа ўжо пераймаць ад бацькі ягоную справу, атрымліваецца так, што ён ужо не ніхто. Ён ужо з адукацыяй, ён ужо з нейкім падмуркам фінансавым, рэпутацыйным і гэтак далей, і ён пачынае проста далей развіваць гэту гісторыю. І ўсё. Вось. Да чаго я? Это я да таго, што ніхто не ведае, што яно, што это не вельмі песімістычна. Тобто на гэта можна паглядзець з іншага боку. Што у кожнага свой лёс, але ніхто не ведае. Ты ось бяры і даказвай, што ты на сваім месцы, што ты займаешься сваёй справай, што ты можаш там далей развівацца і гэтак далей. Вазьмі і дакажы. Даже калі там, напрыклад, наступіць момант, што там табе прыйдзецца рана адысці, вось, здарылася такая сітуацыя, адышоў рана, але колькі ён за гэты час зрабіў, вось, Хочеш жыць па-іншаму. Я ж кажу, вось глядзіце там, уявіце сабе, што там які-небудзь, той же самы, пра каго мы казалі, Наполеон, уявіце, што ён, напрыклад, там у 30 год бы ўзяў і дзесьці ў якім-небудзь баі і загінуў. Але колькі за ім? Удзел у французскай рэвалюцыі, адхілення ад улады там дырэкторыі, ён стаў консулам, пасля каранаваўся імператарам. Там, я ж говорю, выдатная праведзеная там італьянская кампанія, выдатна праведзеныя там войны супраць першых гэтых антыфранцузскіх кааліцый. Казалось бы, 30 год. Але што ён за іх зрабіў? Цікава. Там на это все можна аптымістычна глядзець. Гэта вау. Мы гаварылі пра гістарычныя асобы, пачыналі з іх. А хто зараз вас захапляе, натхняе? Проста вось у звычайным жыцці, можа, хтосьці проста з вашага жыцця ці нейкая асоба увогуле ў свеце? Каб захапляла. Як гэта правільна сказаць? Я з вельмі вялікай павагай адношуся да сваіх старэйшых калег. Я калі прыходзіў сюды працаваць, для мяне, тобто некаторыя імёны, прозвішчы, я ведаў іх, ці па нейкіх там поспехах гэтых людзей, альбо, напрыклад, праз сваю сям'ю. Ёсць некаторыя настаўнікі, якія навучалі яшчэ бацькоў маіх. Я калі сюды прыходзіў, я іх успрымаў, што вось прыкольна. Я вось на іх буду глядзець, і яны для мяне такі стымул, куды можна імкнуцца. З цягам часу да некаторых з іх мае думкі, мае меркаванне наконт іх змянілася. Гэта нармальна. Некаторых з іх я ўжо не лічу для сябе, напрыклад, там прафесійнымі аўтарытэтамі, да каго трэба імкнуцца. Я лічу, што, напрыклад, у мяне ў прафесійнай маёй дзейнасці ёсць розных рысаў і дзеянняў больш прадуктыўных і больш правільных, чым у іх. Гэта нармальна. Але ёсць некаторыя, такія людзі, якія пэўнымі вось момантамі, там, напрыклад, я там гляжу на каго? Напрыклад, там на Людмілу Віктаровну Паўлову. Вось. Дзеці там, напрыклад, на уроках, там читаюць нейкія творы, разбіраюць іх, там выказваюць сваё меркаванне, і яно ідзе, як такі, як дыспут, як абмеркаванне твора. Я такі, клас, супер. Я б хацеў, каб калі я вучыўся ў школе, у меня быў такі настаўнік. А зараз, паколькі ўжо ж час назад не вернеш, а зараз я гляжу, і я такі, вось гэта тая ступенька, да якой я хацеў бы дацянуцца. Рабіць так, каб на уроках ішло абмеркаванне, і гэта западала. Напрыклад, нашыя настаўнікі
беларускай мовы літаратуры, якога не возьмеш абсалютна там ці Катерину Александровну, ці Оксану Евгеновну, ці Аліну Олеговну. Мяне, ну, можа, гэта толькі у грамадстве так, але мне чамусьці кажацца, што яны ў жыцці. Яны вельмі пазітыўныя людзі. Вось, мне падабаецца на іх глядзець пры там вялікай колькасці там, не ведаю, урокаў, пры тым жа самым, напрыклад, класным кіраўніцтве, а часам здараецца такое, што, ну, там, у класе вельмі ёсць такія цяжкія моманты, вось, з дзецьмі. Пры гэтым яны заўжды такія, яны усміхаюцца, яны працягваюць працаваць, яны нейкі ў іх поўная кішэня нейкіх ідэй і гэтак далей. Ну, ты такі глядзіш і, ну, супер, супер. Ну, вось, там, ну, не ведаю. Ну, вось, гэта вось тыя людзі, на каго хацелось бы быць падобнымі. Вось. Ну, не толькі вось у прафесійным, увогуле у такіх у адносінах да жыцця, у іх многа чаму можна павучыцца цікаваму. Ну, такія вось. Ну, з такіх, как, напрыклад, дзесьці побач пазапрафесійнай дзейнасцю, ну, я сказаць не вельмі-то і дзесьці з'яўляюся ў нейкіх такіх грамадствах, там кудысьці паехаць ці яшчэ. Таму вось няма. Ну, насамрэч яшчэ, канешне, вучні. Вучні таксама натхняюць. Асабліва некаторыя. На іх глядзіш на нестандартны такі погляд іх, на нейкія нестандартныя там даносяцца дзе як, дзе самі, дзе нейкімі чуткамі даносяцца, ну, там, што, напрыклад, яны робяць таксама па-за школай, і ты такі клас. Ну, і, ну, неяк вось глядзіш такі, хацелось бы быць падобнымі на гэтых людзей у некаторых момантах. Якія якасці чалавечыя вы лічыце, нават не ведаю, як правільна сказаць, ну, галоўнымі, ці увогуле, што важна, каб быць чалавекам? Ну, зноўку, я ўжо не раз пра гэта казаў, што так, зараз мы сфармулюем усё гэта. Ну, проста ёсць нейкі такі агульны, да, момант там па тыпу чалавечнасць. Але што такое чалавечнасць? Ну, незразумела. Я лічу, што абсалютна ў любы час, у незалежнасці ад таго, якія падзеі адбываюцца, як змяняецца грамадства, я упэўнены ў гэтым, што заўжды вельмі будуць, ну, такія набліжаныя і прыярытэтныя, гэта людзі. Па-першае, людзі культурныя, да, якія маюць пэўныя там веды наконт таго, як увогуле трэба сябе там у грамадстве паводзіць, якія разумеюць, напрыклад, што такое субардынацыя. Прычым разумеюць гэта, ну, не толькі разумеюць, але і выконваюць гэта. Калі яны разумеюць, што ёсць, напрыклад, там чалавек старэйшы па ўзросце ці, напрыклад, там старэйшы па пасадзе, вось, ты разумееш, што, ну, магчыма, ну, дзесьці ты і правы ў нейкіх момантах, але, ну, паколькі гэты чалавек па статусе вышэй, ну, трэба крышечку прыкрыць рот, выслухаць яго, а пасля паспрабаваць данесці сваю пазіцыю. Ніхто не гаворыць, што надо заткнуцца і ўвогуле, ну, нічога не даказваць. Гэта дрэнная рыса, так не трэба паступаць. Вось.
Ну просто трэба даваць перавагу больш старэйшаму. Гэта і ёсць адно з праяўленняў культуры. Адсюль, калі ты гэта будзеш разумець, адсюль выплываюць усё астатняе, звязанае з культурнымі адносінамі. Гэта павага да чалавека, гэта ўзаемадапамога і гэтак далей. Яны выплываюць вось з гэтай культуры. Культура гэта, я казаў, і я абсалютна адкрыта аб гэтым гавару, эта культура не выхоўваецца, напрыклад, у сістэме адукацыі. Не потому, что мы не працуем. Нет, потому что сістэма адукацыі, яна пра іншае. Гэтыя элементарныя моманты культуры павінны выхоўвацца ў сем'ях. Вось адтуль усё бярэцца. Таму што, напрыклад, да 7 гадоў дзіцёнак увогуле ў адукацыю не ідзе. Да? А ў гэты перыяд ён ужо перажыў крызіс 3-4 год, ён перажыў і перажыў ужо 6-7. Ён уже скончваецца к 1 класу. Вось. Гэта ўсё закладваецца ў сем'ях. Я вельмі люблю людзей, як скажем, адкрытых. Люблю людзей адкрытых. У мяне проста ёсць такая штука, я люблю людзям дапамагаць. І калі людзі замыкаюцца, мне, напрыклад, ад гэтага некамфортна, непрыемна. Людзі закрываюцца, і ты такі, я хачу табе дапамагчы, вось, але я не ведаю як. І ты мне не дапамагаеш раскрыць гэту тайну. Вось. І, не вельмі прыемны момант. Таму вось адкрытасць, як это правильно сказаць? Гэта не тое, што прям там адданасць, напрыклад, да? Вот как и вернасць, да, на русском языке. Амаль апошняе. Што вас адрознівае ад іншых людзей? На дадзены момант форма. Да, я просто это ж будуць слухаць. Слухачам трэба ж разумець, што я даю інтэрв'ю пасля правядзення экскурсіі. Таму я знаходжуся зараз не ў афіцыйнай форме, а ў экскурсійнай, ваеннай. Вось. Таму на дадзены момант гэта мяне адрознівае. Я не ведаю. Што? Да, што заўгодна. Прыкладна ад паловы насельніцтва планеты мяне адрознівае мой пол. Я мужчына, а не жанчына. Яшчэ ад большай часткі планеты мяне адрознівае наяўнасць адукацыі. Яна ў мяне ёсць, прычым я лічу, што яна досыць высокага ўзроўню, чаго у вельмі вялікай колькасці насельніцтва няма. І няма даже магчымасцю атрымаць яе. Адрознівае, там, не ведаю, фінансавае становішча. Такія пэўныя моманты, звязаныя не толькі з выжываннем, але і з жыццём, магу сабе дазволіць, магу сабе купіць і так далей. Гэта адрознівае. Параўнанні з маімі вучнямі мяне 100% адрознівае жыццёвы вопыт. Ён у мяне большы, чым у астатніх. Хаця, зноўку, тут трэба быць вельмі такім акуратным у параўнанні жыццёвага опыту, таму што, калі перад табой сядзіць вучань, у якога, напрыклад, не ведаю, такі вельмі, зноўку, песімістычны момант, бацька ці маці, напрыклад, няма роднага, да, калі яны развяліся, гэта праблема бацькоў. Але бываюць сітуацыі, бацька, напрыклад, загінуў, а дзіцёнку 10, 11, 12 год, напрыклад. У такім выпадку я не бяруся параўноўваць свой жыццёвы опыт. Але, скажем так, у большасці, да, не бяручы гэтыя статыстычныя моманты невялічкія, большасці, канешне, ад большасці вучняў мяне адрознівае мой жыццёвы опыт. Што яшчэ? Просто скажыце, чаму вы класны? Я не ведаю. Я не лічу сябе класным. Гэта ж не так.
Ну, зноўку, а чаму? Ну, просто нават таму, што за ўсё, што вы пералічылі дагэтуль, пра свае заняткі, свае хобі, тое, што вы зрабілі, тое, што вы ўвогуле прасоўваеце ў штодзённым жыцці. Ну, яно незвычайнае. Ну, можа, для кагосьці, да, а можа, хтосьці робіць яшчэ больш чаго незвычайнага, чым я. Ну, канешне, так. Ну, вось, я пра гэта і кажу, што гэтыя параўнанні, яны такія, яны вельмі суб'ектыўныя. Вось. Вельмі суб'ектыўныя. Ну, да, ну, ёсць такія, ёсць цікавыя, ёсць сімвалічныя моманты. Я, напрыклад, дзіцёнак 20-го стагоддзя. О, это, кстати, яшчэ адзін момант, якім я ганаруся. Прикольна. Наши бацькі ганарацца тым, што яны нарадзіліся падчас Савецкага Саюза, я ганаруся, што я дзіцёнак 20-го стагоддзя. Большасць ўжо людзей, з кім я сутыкаюся, вось там з навучэнцаў, яны ўжо дзеці 21-го стагоддзя. Я такі, клас, я дзед. Вось такія моманты адрозніваюць. Не, ну я разумею, што, напрыклад, там, да, што ну, просто гэта будзе ўжо гучаць не як гонар, а як это на беларускай мове называецца? Ганарлівасць, да? Гардыня. Вось гэта будзе гучаць як ганарлівасць. Ну, хаця гэта факты, што, ну да, мяне, напрыклад, адрознівае мяне магчымасць працаваць з вялікім аб'ёмам інфармацыі і яго запамінаць. Гэта тое, што мне далі, напрыклад, заняткі алімпіядай у свой час у школе, просто вялізны багаж развіццё маёй памяці. Я пры ўсім там маім не суперкамплекце фізічным, пры гэтым адчуваю сябе і фізічна больш там крэпкі і здаровы, чым, напрыклад, тыя ж хлопцы, якія там па качалках ходзяць і гэтак далей. Не вось. Зноўку гэта вялікі дзякуй маім бацькам, асабліва маяму тату, да? Вось. Ён мяне з першага класа вадзіў на заняткі па плаванню. Вось. І я і займаўся, і удзельнічаў у спаборніцтвах розных. І гэта вельмі значна паўплывала на мой арганізм, і пры тым, што кажу, што я не вельмі прыемлівай, асабліва для сучаснай культуры камплекцыі, тым не менш я выглядаю больш здаровым і адэкватным, чым некаторыя з людзей. Вось. Ну, я говорю, ўсё астатняе гэта вопыт. Гэта вопыт. Адукацыя, хтосьці сядзіць на ўроўні 7-го класа. Я ж не магу казаць, што я лепшы класны за яго, таму што я некаторыя моманты разумею, а ён не. Ну, калі ён дасягне майго ўзроста, ёсць верагоднасць таго, што ён будзе разумець яшчэ больш, чым я зараз разумею. Таму гэта такія параўнанні, странныя такія, крышачку суб'ектыўныя. З аднагодкамі. Мне вельмі падабаецца, як это. Всё ж, это вось сяброў вам трэба маіх сабраць і іх спытаць, чаму я класны. Але некаторыя такія моманты бываюць, прасочваюцца падчас нашых размоў. Напрыклад, маі самыя блізкія таварышы, якія засталіся ў мяне, я так кажу, як бы ты іх шмат. Тым не менш, падчас размовы яны, напрыклад, гавораць, што я класны, таму што ў мяне ёсць праца, пра якую я вельмі так горача распавядаю. Маецца на ўвазе школа, да? Што я настаўнік, што я вельмі так да гэтага сур'ёзна так адношуся, стаўлюся, і самае галоўнае, што мне гэта прыносіць задавальненне. Яны кажуць, што гэта крута, вось у гэтым ты класны, таму што, напрыклад, я змяніў 3-е месца працы, і я да сённяшняга часу не разумею, чым я хачу займацца. А вось ты, нібыта, гэты шлях знайшоў. Ты па ім ідзеш, развіваешся, у цябе ёсць ужо пэўныя поспехі, і гэта супер. Адрознівае мяне гэта, да, адрознівае. Нейкія такія моманты.
Ну, мне цяжка параўноўваць. Ну, і большасць маіх сяброў, якія ў мяне былі, ну, уже нельга так казаць, сяброў, таварышаў, скажем так. Мы разошліся. У меня остался со школьного часу у меня застаўся толькі один человек, с кем я падтрымліваю пастаянную сувязь. Вось. Астатнія, ну, хто куды, хто разляцеўся, з апошнімі там мы крышачку зноўку вось пра тое, што я казаў. Мы разошліся з-за культуры. Люди просто проявили до мяне непавагу і пасля гэтага перасталі размаўляць і падтрымліваць нейкі контакт. Сёння мы не контактируем, уже, наверное, скоро будзе амаль год, как мы не падтрымліваем сувязі. Гэта былі мои апошнія аднакласнікі. З аднакласнікаў з майго класа, дзе я вучыўся, ніводнага не засталося, з кім я падтрымліваю контакт. Вось хлопец астаўся з паралелі. Пэўны час былі з універсітэта, таксама заставаліся пару чалавек, але зноўку кожны займаецца сваімі справамі, у некаторых з'явіліся свае сем'і, і таксама контакт страчаны. Ну, таму мяне няма гэтага погляда збоку, каб хтосьці мне прыйшоў і сказаў, што вось гэта ты робіш класна, а вось гэтым ты дрэнны чалавек. Ну, таму мне цяжка сказаць, чым я адрозніваюся. Для мяне здаецца, што я такі ж самы звычайны чалавек, як і ўсе астатнія. Да, у мяне ёсць свае хобі, ёсць пэўныя свае нейкія цікавасці, но астатніх яны таксама ёсць. І яны не менш цікавыя цікавасці, чым мае цікавасці. Круто, ўсё роўна круто. І апошняе. Ваше любимое белорусское слово? Мое любимое слово. Хай будзе мова. Вау. Ну, тады, калі хтосьці даслухае нас да гэтага моманту, то хай напішуць, не ведаю, у каментарах слова «мова». Вось, а вам дзякуй за шчырыя адказы, гэта было сапраўды шчыра, проста цудоўна. Гэта быў падкаст «Чалавечыя мроі». Да сустрэчы.